Вера без учынкаў мёртвая, пісаў апостол Якуб у пасланні да першых хрысціянаў. І гэтыя радкі знаходзім сёння ў Новым запавеце у Бібліі. І сапраўды, нашыя паводзіны, нашае жыццё ёсць адлюстраваннем нашай веры, а учынкі яе індыкатарам. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, і як заўсёды на гэтым YouTube-канале мы разам з вами разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце. А таксама шукаем адказы на тыя пытанні, якія свет ставіць перад намі у выглядзе самых розных выклікаў. Вялікі дзякуй усім тым, хто падпісваецца на гэты канал, хто ўжо падпісаўся, хто не падпісаўся, зрабіце гэта прама цяпер. А напрыканцы таксама не забудзьцеся паставіць падабайку, ну і пакінуць свой каментар. Таксама дзякую усім, хто дзеліцца гэтымі відэа з канала у сацыяльных сетках. Гэта сапраўды спрыяе распаўсюджванню канала. І перадусім той таксама інфармацыі, якая на гэтым канале прыпадносіцца. І сёння такім чынам хацелася б паразважаць пра нашую веру, між іншым, пра тыя ўчынкі, якія мы маем, ну і парушыць вельмі важную тэму. Будзем разважаць пра прынцып субсідыярнасці. Не палохайцеся гэтага складанага слова, яно сапраўды цяжкое да вымаўлення, але ўбачыце, яно будзе простае для зразумення. А гэты прынцып вельмі і вельмі ёсць істотны ў хрысціянскім жыцці, а для нас ён вельмі актуальны. Сапраўды, так як чалавек створаны Богам дзеля таго, каб жыць у супольнасці з іншымі людзьмі, бо недобра, каб чалавек быў адзін. Гэта чытаем у Святым Пісанні, у кнізе яшчэ быцця. Таму і нашыя ўчынкі у зносінах з іншым чалавекам яны вельмі і вельмі важныя, а сацыяльны спектр пазастаецца па-за межамі сацыяльнага навучання Касцёла. Кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла, вось у гэтай кнізе, я вельмі часта тут прыгадваю вам, паказваю, агучвае прынцыпы, асноўныя прынцыпы сацыяльнага навучання. І гэтымі прынцыпамі, як вядома, ёсць агульнае дабро, салідарнасць, субсідыярнасць і удзел. Пра агульнае дабро і салідарнасць ужо былі прысвечаныя відэа на гэтым канале. Ну і вось я вельмі доўга збіраўся з думкамі, каб асветліць тэму субсідыярнасці. Бо сярод гэтых прынцыпаў субсідыярнасць вуснамі папы рымскага Пія XI у энцыкліцы «Quadragesimo Anno» Касцёл называе асабліва важнай нормай сацыяльнай філасофіі. Гэтую думку знаходзім у гэтай кнізе ў параграфе 186. Субсідыярнасць сапраўды, яно слова сухое і, як заўважаем, нават складанае да вымаўлення, але ж да зразумення будзе для нас яно лёгкім, простым. Субсідыярнасць, гэтае паняцце азначае дапамогу больш развітых грамадскіх супольнасцяў менш развітым. Гэта думка з параграфа, зноў ж такі, 186 з кампендыя. Яшчэ раз, паняцце субсідыярнасці азначае дапамогу больш развітых грамадскіх супольнасцяў менш развітым. І гэтаму прынцыпу, між іншым, таксама адпавядае і дапамога дзяржавы розным сацыяльным групам грамадства. Зрэшты, дзеля гэтага дзяржава і існуе, каб дапамагаць, каб апекавацца. Бачыце, не чалавек для дзяржавы павінен быць, а дзяржава павінна быць для чалавека, а тады і чалавек будзе для дзяржавы.
а ніяк інакш. Сёння на прыкладзе беларускіх падзеяў, актуальных і тых, што адбываліся пару тыдняў таму, патлумачыць прынцып субсідыярнасці становіцца значна прасцей. А гаворка ідзе, на жаль, аб знішчэнні грамадзянскай супольнасці ў Беларусі і ўсіх грамадскіх арганізацый. А менавіта прыгадваюцца падзеі, калі 23 ліпеня 2021 году улады зачынілі, ліквідавалі 48 некамерцыйных грамадскіх арганізацый. На сённяшні дзень па падліках вясны гэта таксама яшчэ адна недзяржаўная арганізацыя. Дык вось па яе падліках ліквідаваных альбо тых, хто ліквідуецца з гэтых арганізацый, ёсць агулам 113 недзяржаўных арганізацый. Гэтыя арганізацыі ўсе паўсталі як рэалізацыя ініцыятывы знізу і мелі на мэце несці дапамогу іншым, там, дзе дзяржава па нейкіх прычынах не была прысутная. І вось такім чынам, прыкладам вось такой арганізацыі можна назваць тую арганізацыю, якая з'яўлялася вельмі добрым прыкладам, медыяплатформа «Імёны». Чаму з'яўлялася? Бо на сёння, згодна з рашэннем следчага камітэту, які наклаў арышт на рахункі гэтай арганізацыі, дзейнасць арганізацыі спаралізавана, ну і наогул падлягае праўдападобна ліквідацыі медыяплатформа «Імёны». Вось гэта такі класічны прыклад. І на рахунку вось гэтай медыяплатформы «Імёны» замарожаных на сённяшні дзень ёсць каля 1 400 000 беларускіх рублёў. Чаму гэта ўсё вельмі важна? Таму што гэтыя грошы былі сабраныя для дапамогі былі сабраныя беларусамі для дапамогі патрабуючых беларусаў. І вось гэтыя арганізацыі, яны і ёсць ажыццяўленнем прынцыпу субсідыярнасці. Грамадства, дзякуючы вось гэтым паўсталым арганізацыям, можам казаць, праявіла ініцыятыву, грамадства зарганізавалася, і яно добра спраўляецца, самастойна спраўляецца у пэўных галінах, у вырашэнні праблемаў без умешальніцтва дзяржавы. І гэта вельмі важныя моманты ў гэтым самым, калі чалавек, калі вось супольнасць грамадская дае сабе раду ў нейкіх пытаннях без умешальніцтва дзяржавы, то тады праяўляецца вось гэта годнасць чалавека. Чалавек радуецца з таго, што можа сабе радзіць у пэўных пытаннях. І для нас вельмі важна таксама патлумачыць, як наогул гэтыя падзеі і факты можа адчытваць хрысціянін. Бо, вядома, ацэнку ўсяму таму, што адбываецца вакол нас, мы даём у залежнасці ад свайго светапогляду, таксама у залежнасці ад тых перакананняў, якія маем, і у залежнасці нават ад сваёй веры. І, напрыклад, Лукашенко 30 ліпеня гэтага году заяўляў пра выяўленыя 185 дэструктыўныя арганізацыі, ды сцвярджаў, што яны прадстаўляюць патэнцыйную
нацыянальную пагрозу, бяспекі пагроза. І вось гэтыя словы гучалі акурат у кантэксце закрыцця ліквідацыі гэтых недзяржаўных, некамерцыйных грамадскіх арганізацый. Уяўляеце, што ў галаве чалавека вось гэта тыя самыя узгаданыя імёны, якія былі мостам паміж багацейшай часткай грамадства і бяднейшай, і якія таксама давалі, нейкім чынам яны давалі сабе раду дапамагаць, багацейшыя дапамагалі бяднейшым. І ў гэтым хтосьці бачыць пагрозу нацыянальнай бяспекі. Ці можа пагрозу нацыянальнай бяспекі прадстаўляла сабой таксама вось недзяржаўная арганізацыя, якую таксама ліквідавалі, добра вядомая мова на нова. Гэта акурат тая арганізацыя, якая вучыла размаўляць беларусаў, вучыла шанаваць Божы дар, матчынную мову. І вось такія з'яўляюцца небяспекай для дзяржавы, у усялякім выпадку у галовах улады, рэжыму, так яно і ёсць. Але для нас вельмі важна не толькі тое, што ёсць у галовах іншых, але таксама вельмі важна, як на гэта мае рэагаваць хрысціянін, і што хрысціянін можа сказаць па гэтаму поводу. І вось хрысціянін ва ўсім гэтым бачыць, як тыя, хто самі не маючы прынцыпаў і кіруючыся беззаконнем, мова пра тых, каму сёння не да законаў, не дазваляе беларусам рабіць тое, што ім загадвае сумленне дапамагаць патрабуючым. Я б нават сказаў, што усе ахвярадаўцы вось гэтай медыа платформы, імёны, якія збіралі грошы на розныя добрыя праекты, імкнучыся дапамагчы тым, хто не дае сабе рады ў жыцці. Вось гэта ўсе ахвярадаўцы, гэта такія, калі не яўныя, то ананімныя хрысціяне. Чаму ананімныя? Бо яны, калі і рабілі добрую справу без свядомасці рабіць тое ў імя Хрыста, і так рабілі гэта згодна з Божым наказам. А значыць, і Христос прыме іх у свой час як за сваіх, як хрысціянаў, як тых, которые за Христом ішлі, хоць яны і не ведалі Христа, быць можа персанальна, як я сказаў, што калі і ахвяравалі грошы на патрэбы іншых, можа не рабілі гэта з такой свядомасці, вось мы гэта робім у імя Христа, у імя нашай веры. Але рабілі гэтую добрую справу, таму што ім загадвала суменне. І, значыць, і Христос прыме іх як за сваіх, бо вера іх была жывой, а учынкі гэтых людзей з'яўляюцца на тое непахісным аргументам на гэту жывую веру. Хрысціянін разумее, што ўсе недзяржаўныя арганізацыі і ёсць акурат у грамадстве дэманстрацыяй вернасці прынцыпу субсідыярнасці, трымацца якога заахвочвае касцёл каталіцкі ў кампендыі сацыяльнага навучання касцёла. Інакш кажучы, калі сёння ў Беларусі адбываецца зачыстка грамадзянскай супольнасці і ліквідацыя ўсіх недзяржаўных арганізацый, пачынаючы ад брацтва босых пчаляроў да офіса па правах людзей з інваліднасцю, гэта ўсё таксама, хіба што тыя арганізацыі, якія пагражаюць нацыянальнай бяспекі. Прынамсі так хтосьці думае
Ну, інакш бы і не рабілі. Чаму это закрываюць іх, чаму это ліквідуюць? Таму што бачаць, што пагроза ёсць. Але пагроза не нацыянальнай бяспецы, толькі гэта пагроза тым, хто не хоча выбраць добро. Гэта і ёсць, конечно, вось пагроза. Вось такія арганізацыі, як Братства босых пчаляроў ці Офіс па правах людзей з інваліднасцю. І можна казаць, што рэжым у Беларусі праз такія дзеянні, праз знішчэнне вось гэтых недзяржаўных арганізацый, ён адназначна выступае супраць сацыяльнага вучэння Касцёла. Бо тое, што кажа рэжым, яно супярэчыць наўпрост таму, што напісана тут, што ёсць афіцыйным навучаннем. А таму і для чалавека, хрысціяніна, падтрымліваць такі лад жыцця ёсць не толькі злачынствам па рамках зямнога закону, але ж і грахом перад законам Божым. І напрыканцы, сябры, хацелася б таксама задаць такое вось рытарычнае пытанне. Як вы думаеце, ці можа хрысціянін на фоне знішчэння грамадзянскай супольнасці і пахавання ў магілу прынцыпа субсідыярнасці, гэта прынцып дапамогі больш здольных, менш здольным, казаць аб тым, што крызісная сітуацыя у Беларусі занадта не абмяжоўвае і не перашкаджае у служэнні Касцёла. Ведаеце, калі абмежаваць хрысціянства да комплекса царкоўных абрадаў, выключна вось да гэтай справы, і абмежаваць хрысціянства як толькі выключна да замкнёнага у сценах хай сабе і утульных храмаў, але якое не мае жывой веры, і якую можна было б прадэманстрыраваць свету, то тады так, такому хрысціянству ўжо нічога не можа замінаць, бо яно мёртвае, і вось гэты грамадска-палітычны крызіс таксама не можа перашкаджаць хрысціянству, бо яно мёртвае. Але ж ці не лепш стаць царквой без сценаў, але жывой і дзейснай, чым быць царквой з багатымі храмамі, але прапаведуючай мёртвую веру, веру без учынкаў. Сябры, пакідайце каментары, што вы думаеце па гэтаму поводу пра прынцып субсідыярнасці. Дзяліцеся відэо ў сацыяльных сетках. Ну і памятайце, з намі праўда і Бог. Жыве Беларусь! До новых спатканняў на гэтым канале. З Богом!